Добрый день, шановные сябры. 5 падзеяў ад Вячеслава Сіўчыка і я, Вячеслав Сіўчык. Мы кажам пра падзеі на тыдні 12 жніўня, 18 жніўня, і гэтыя падзеі наступныя. Першае. 12 жніўня дзень народзінаў Міколы Статкевіча. 16 жніўня указ о вызваленні 30 палітвязняў. 16 жніўня 150 гадоў Александру Власаву. 17 жніўня артыкул Вашингтон-Пост пра зрыў перамоваў пра курскі наступ ЗСУ. І 5-15 жніўня дзень памяці Левона Баразны. На тым тыдні, натуральна, самай галоўнай падзеяй для ўсёй беларускай нацыі гэта быў дзень народзінаў Міколы Статкевіча. Я віншую беларусаў з гэтым вялікім святам, таму што лідер беларускай апазіцыі Мікола Статкевіч гэта ёсць прыклад нязломнасці і змагання са злачыннай лукашэнкаўскай бандай. На вялікі жаль, падзеі 2020 года мелі яшчэ такую траўрную акантоўку, як здрада апазіцыі і персанальна Міколе Статкевічу, але яшчэ глыбока перакананы, што Беларусь і беларусы калісьці ацэняць вельмі высока все тое, што зрабіў Мікалай Віктаравіч Статкевіч. І ягоны дзень народзінаў у лукашэнкаўскай вязніцы дае нагоду хоць крыху сказаць пра этого выбітнейшага беларускага дзеяча. Мікола Статкевіч вядомы беларускаму народу, пачынаючы з 19 жніўня 1991 года. Это вельмі вялікі час. І пачынаючы з того момантам, ён заўсёды быў в авангардзе барацьбы беларускага народа за волю, за дэмакратію, за еўрапейскі выбар. Часам Габня выкарыстоўвае тое, што асабістыя адносіны паміж Зіноном Станіславовичем Пазняком і Мікалаем Віктаровичем Статкевічем яны не вельмі добрыя, што кепска для ўсёй беларускай нацыі. Я просто хацеў бы всем нагадаць, што калі Мікола Статкевіч выйшаў з турмы в 15 годзе, то на першую радаўніцу ён паставіў крыжы па свайму роднаму деду, якога забіла НКВД в Слуцку. Нагадаю, што деда Зінона Пазняка, вядомага беларускага дзеяча Янку Пазняка, НКВД таксама закатавала, калі савецкія войскі захапілі заходнюю Беларусь і захапілі Вільню, дзе жыў Янка Пазняк. Мільёны беларусаў былі забіты праз камуністычныя рэпрэсіі. Гэта закранула і сем'і Статкевіча і Пазняка. Пра гэта таксама трэба всім памятаць. Яшчэ раз віншую беларусаў з вялікім святам, з днём народзінаў мужнага Міколы Статкевіча, пра якога, на вялікі жаль, амаль 2 года мы не маем інфармацыю, даставерную інфармацыю. Але ж я вельмі спадзяюся, што Мікола і Беларусь вызваліцца, бо это было вельмі справядліва. І сваім жыццём ён гэта даўным-даўно заслугоўвае. Хацелася бы вельмі пабачыць Беларусь і Міколу на волі. Свой да свайго па свае. Беларусы Варшавы. 23 жніўня агульнаеўрапейскі дзень памяці ахвяраў нацызма і сталінізма. А 11 гадзіне 23 жніўня Катынскі помнік на пляцы Замковым. Складаем кветкі, запаліваем знічкі, ушаноўваем ахвяраў тэрору таталітарных рэжымаў. 23 жніўня 11:00 Катынскі помнік, пляц Замковы. Свой да свайго па свае. 16 жніўня указ аб вызваленні 30 палітвязняў. Вядомы беларускі палітолог Владимир Ровда, светлая ему памяць, калісьці прыдумаў вельмі ўдалую формулу для того, каб вызначыць, які палітычны рэжым пры Александре Лукашэнкі. Назваў гэта такім своеасаблівым султанатам. Тое, што зараз робіцца з палітвязнямі, жорсткая ілюстрацыя праўды, тое, што Беларусь вагналі в часы, якія ніколі в летапісных нават нашых крыніцах не былі,
калі ёсць не толькі абсалютная ўлада, а ёсць усходняя абсалютная ўлада. Гэты указ быў зроблены, але ж да гэтага часу мы не ведаем всіх 30 палітвязняў, которых вызвалілі, таму што это все адбываецца в вельмі жорсткай сітуацыі, калі палітычныя рэпрэсіі в Беларусі ўзмацняюцца. І вот гэта дзеянне Александра Лукашэнкі — гэта звычайная ігоная рэч, калі ён сінімі пальцамі хапаецца за ўладу. Я вельмі рады за кожного палітвязня, якого вызвалілі з жахлівай лукашэнкаўскай вязніцы. Але ж хацеў бы падкрэсліць некалькі вельмі важных рэчаў. Сам тэрор супраць беларускага народа, ён абсалютна непрымальны. За той час, калі вызвалілі некалькі дзесяткаў палітвязняў, карнікі лукашэнкаўскага рэжыма ўжо зрабілі сотні новых палітвязняў. І тэрор, на вялікі жаль, нарастае. І другі вельмі жахлівы момант — тое, што да гэтых працэсаў практычна беларуская дыаспара не мае аніякіх дачыненняў. Гэта вельмі кепска, таму што мы да гэтага часу не здольныя былі прымусіць зняць крытэрыі вызначэння палітвязняў, якія дазваляюць адбеліваць такія тэрарыстычныя структуры, як КГБ і Губазік. І мы да гэтага часу не можам праламіць ГБшную сцяну па заніжэнню ахвяраў беларускага народа. Да гэтага часу санкцыі, которые прымаліся, яны звязаны з рэчамі важнымі для Захада, але ж гэта не ёсць адзінае патрабаванне, неабходнае беларускаму народу — вызвалення палітвязняў. Таму мы бачым тое, што Лукашенко вымушаны некаторых людзей выпускаць, частка з гэтых людзей вельмі цяжкім стане. І на вялікі жаль, інфармацыі пра тое, што адбываецца ў вязніцах, інфармацыя нават аб тым, каго вызвалілі, гэта таксама сходняя таямніца. І так не павінна быць. Радасць пра вызваленне 30 чалавек не павінна закрываць той шырокамаштабны тэрор супраць сотняў тысяч, а может быть і мільёнаў беларусаў, якія робяцца ўжо 4 гады. Свой да свайго па свае. Шановныя беларусы Варшавы, 1 верасня 1939 года пачалася жахлівая другая светная вайна. Запрашаю 1 верасня ў нядзелю о 16 гадзіне в Варшаве да магілы Булак-Булаховіча. Разам ушануем герояў і ахвяры другой сусветнай вайны. Свой да свайго па свае. 150 гадоў Александру Власаву. Гэта адзін з пачынальнікаў беларускага адраджэння. Калі мы кажам пра нашу ніву, то не трэба забываць, што разам з братамі Луцкевічамі был і Александр Власаў. Вельмі магутны чалавек быў па свайму фізічнаму складу. Вельмі шмат што зрабіў для беларускага народа. Его беларусы выбіралі, калі была магчымасць выбіраць в часы міжваеннай Рэчы Паспалітай. Ён заўсёды займаўся беларускай дзейнасцю, але гэтая дзейнасць, яна падтрымліваецца толькі беларусамі. І вось сёння ёсць аж некалькі датаў дня нараджэння Александра Власава. Мы ведаем, што сёлета 150 гадоў, і я взял тую дату, якая ёсць в энцыклапедыі, 16 жніўня. Вельмі хацеў бы, каб мае гледачы паглядзелі в інтэрнэце інфармацыю пра Александра Власава. Спынюся толькі на тым моманце, калі савецкія войскі захапілі заходнюю Беларусь в 1939 годзе. Александр Власаў думал, што бальшавікі, яны все-таки не будуць вынішчаць беларускі народ. Думал, што з імі можна супрацоўнічаць, а ж акупанты амаль адразу его арыштавалі і забілі в 1941 годзе. Бо ілюзій наконт Масквы не павінна быць ні ў кога.
Великий был человек, ему великий подяка от всіх белорусов и белорусское адраджэнне, якому отдал свое жыццё Александр Уласов, все ровно переможа. Мы памятаем. Свой да свайго па свае. Неделю 25 жніўня адбудзецца о 16 гадзіне в Белорусскім доме в Варшаве лекцыя Зенона Пазняка про 25 жніўня 1991 года, калі беларусы аднавілі свою дзяржаўнасць. В этот день, 25 жніўня 1991 года, я был абсолютно счастлив. Акрамя того, о 14 гадзіне адбудзецца акцыя беларусаў Варшавы каля амбасады Сербии. Свой да свайго па свае. 17 жніўня надрукаваны артыкул Вашингтон-Пост пра зрыў перамоваў праз курскі наступ ЗСУ. Ну, вы ведаеце тое, што ўжо другі тыдзень ідзе наступ ЗСУ в Курскую область. Адначасна рэзка пагоршылась сітуацыя на Донбассе, калі паўзучая акупацыя России павялічыла тэмп, узнікла пагроза прорыва российских оккупационных войскаў дастаткова буйных населенных пунктов Донбасса. Я хотел бы подкрэсліць только некалькі момантаў. Для меня відавочна, что и падчас вывода российских войскаў з паўночнай Украины, и падчас Харьковской операции, и падчас Херсонской операции ЗСУ, операций вельмі паспяховых, адбываліся пэўныя перамовы на розных узроўнях сусветце. И я абсолютно упэўнены, что праз пасярэднікаў перамовы паміж кіраўнікамі России и Украины яны адбываюцца весь час. Я казал яшчэ весну, что летом будзе павелічэнне тотальнасці российско-украинской войны. Гэта и адбываецца праз атаку на Курскую область. И вельмі не хотелося бы займацца тут канспіралагічнымі тэорыямі і звяртаць увагу на тое, што некаторыя рэчы вельмі падобныя на тое, што апісана в Орловском 1984 годзе. І цалкам магчыма, што то, што мы бачым, не до конца адпавядае рэчаіснасці. Бо, магчыма, ідзе здача Донбасса. Бо ёсць эйфарія, ёсць падъем ва Украине во всех тых, кто ее падтрымліваюць. И адначасна мы бачым, як российские оккупационные войски штодзень прасоўваюцца по Донбассу, захопліваючы все новые и новые территории Украины. Еще один момент, который я вельмі хотел бы подкрэсліць, это Беларусь. Потому что российско-украинская война и Беларусь — это рэчы таксама паміж сабой вельмі звязаныя. Як и харьковский наступ российских войскаў, так и курский наступ ЗСУ, и он павялічыў верагоднасць того, что лукашэнкаўскае войско может быть цягнута в войну, и она может перейти нават на ўзровень Трэцяй сусветнай войны. Таксама вельмі кепска, что недалёка от зоны боевых дзеянняў знаходится Курская АЭС. Я хотел бы нагадать всем, что Генштаб России расположил Островецкую АЭС на меже Беларуси с Литвой. И тое, что нема реакции практично Захода на тое, что официальная Российская Федерация разместила тактичную ядерную зброю на территории Беларуси. Мы только чамусьці атрымліваем информацию, что разведка Захода аніяк не можа знайсці гэту тактычную ядерную зброю. Тут таксама не трэба мець асаблівых ілюзій. Дастаткова шмат адбывалася в свеце страшных рэчаў, которые не прадбачыла заходняя разведка. Ну, хотя бы атака сектора Газы по Израилю, про которую вы все ведаете. Меня не вельмі цікавіць, ведал Захад ці не ведал про атаку ЗСУ на Курскую область,
Але ж я не вельмі здзіўлюся, калі Кремль пра гэта ведаў. Мы памятаем, як прыходзіў Владимир Путин да ўлады, калі ФСБ взрывала дамы в городах России, забиваючы россиян. Потому что для ГБшного режима Путина, для ГБшного режима Лукашенко люди гэта вінцікі. І колькі яны іх знішчаць, гэта іх абсолютно не цікавіць, іх цікавіць только іхняя ўлада. Таму вельмі хацелася бы, каб тое, што праявілася в Курской вобласці, што Россия гэта дерьмо, а Путин пуйло, яно было подтверждено распадом России, але ж пакуль яшчэ Российская империя дастаткова моцная, і гэта империя зла сама по себе не знікне. І не трэба рабіць памылку, якую робяць уже 30 гадоў. Лукашенко – расійскі імперыяліст. Так, Путин і Лукашенко маюць не вельмі добрыя асабістыя стасункі. Так, Путин меркуе, што ён заменіць Лукашенко ў 25 годзе, а Лукашенко сінімі сваімі пальцамі хапаецца за ўладу. Але ж па сваіх поглядах Лукашенко, пачвара Лукашенко, заўжды служыў імперскай ідэі, заўжды быў звычайным расійскім імперскім чыноўнікам. Прычым ёсць страшная трагедія для беларускага народа, бо тая несвабода, которую шмат дзе уже зараз можна бачыць, яна пачыналася в Беларусі в 1994 годзе, дзе был той полигон, дзе былі адпрацаваны тэхналогіі, скіраваныя супраць людзей, супраць народу. Вельмі хацелася бы памыліцца, але мне здаецца, што сённяшнія эліты в свеце, яны просто не готовы бачыць, што адбываецца. І таму я цалкам давяраю інфармацыю, якая дадзена была Вашингтон-Пост, і магу яе перакласці. Чамусьці все поверили в тое, што будет нейкае заміренне. На вялікі жаль, тотальная война. И тотальная война. Масштаб яе павялічваецца. И вельмі не хотелось бы, каб эта тотальная война перешла в третью сусветную. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, падтрымайце, калі ласка, YouTube канал, мой YouTube канал, YouTube канал Вячеслава Сіўчыка. Вельмі прашу каментаваць, вельмі прашу пашыраць інфармацыю, што такі YouTube канал ёсць, і вельмі прашу аказваць фінансавую дапамогу. Спасылка в першым каментары. Свой да свайго па свае. Ну і апошняя навіна, гэта 15 жніўня, дзень памяці Левона Баразны. Лідера беларускага адраджэнскага руха, беларускага мастака, якога габня забіла в цэнтры Менска в 1972 годзе. За тое, што ён любіў Беларусь, за тое, што ён размаўляў беларускай мовай, за тое, што Беларусь, на вялікі жаль, в тыя цёмныя часы, як і сёння, мела абсалютна чужацкую ўладу, якая ставіла на мэце знішэнне беларускага народа. Вельмі вялікай каштоўнасцю з'яўляецца зараз не толькі жыццё Левона Баразны, не толькі все тое, што ён зрабіў, але ж просто сам факт, што в цяжкія часы, калі здавалася все безнадзейна, і Беларусь уже канчаткова здавалася акупавана Масквой, жыў такі вялікі беларус. Ён вельмі моцна паўплываў і на лідера Беларускага народнага фронта Зенона Пазняка. Ён вельмі моцна паўплываў на беларускую інтэлігенцыю. І вялікай каштоўнасці з'яўляюцца і акцыі па ўшанаванні памяці Левона Баразны. В тым ліку в Беларусі в гэты дзень дэлегацыя руха «Салідарнасць разам» была на могілках чыгуначных горада Талачына, адкуль паходзіць вялікі беларус Левон Баразна. І, натуральна, тое, што там заўсёды выступаў вялікі беларус Алесь Пушкін, гэта і наша трагедія, але ж гэта і лёс беларускай нацыі. Там выступалі і іншыя беларускія палітвязні. Геннадзь Драздоў, Васіль Берасняў, адзін з самых старэйшых палітвязняў, які
трапіў пад апошні указ і вызвалены зараз, чым я яго вельмі віншую. И по информации правоабаронцев, он не признал Василь Береснев своей вины. Может быть и тому, что он ведал про Левона Баразну, ведал про подвиг Левона Баразны. Тому, беларусы, не забывайтесь про свою историю. Вельми добро, что католический костел, костел Святого Александра в Варшаве, провел цудовную импрезу, присвяченую памяти Левона Баразны. Бо мы, беларусы, мы памятаем. И прийде той час, коли в Беларуси все будут ведать про великого белоруса, лидера белорусского адраджения Левона Баразну. Так будет. Бо Беларусь жила, Беларусь живе, и Беларусь будет жить. Живе Беларусь!